У наваколлі вёскі Галкі Брагінскага района восенню 1943 года ішлі жорсткія баі за вызваленне Беларусі. 61-я армія фарсіравала Днепр і пашырала плацдарм. 636-я стралковая дывізія вызваляла бліжэйшыя тэрыторыі. Мясцовая жыхарка Ольга Гардзіенка з жахам успамінае страшныя падзеі, сведкай якіх яна стала ў 6гадовым узросце. Былі чалавек, у яго у дварэ, читайте, у суседа за стяной, за глухой, быў пограб. Так туди всіх тягували, скидали. Всіх. Так він тоді показував, як жив. Що я їм розказала. А я в такому стані в шокі була, що я не могла їх повісити, показати. Да й там вже тепер не докопатися, обыкновенний ліс. Летась па ініцыятыве абласнога аб'яднання «Лёс салдата» на этой тэрыторыі прайшла сумесная расійска-беларуская пошукавая экспедыцыя. З архіўных дакументаў удалося высветліць, што паміж вёскай Галкі і Усохамі знікла мноства салдат. У красавіку прайшла міжнародная вахта памяці, падчас якой паднялі астанкі 19 солдат Чырвонай арміі. Красноармейская книжка у одного солдата сохранилась, но очень плохо. Мы отдали ее на экспертизу в Гомель криминалистам. Удалось установить, что действительно была 336-я стрелковая дивизия, но данные солдата, где были имя, фамилия, оно уже, к сожалению, безвозвратно ушло. У солдата был значок «Отличный пулеметчик». Все солдаты молодые, по анатомическим признакам, там 20-25 лет было, и по донесениям 26-го года, 24-25 рождения. Астанкі васкоўцаў пахавалі ў спецыяльна прызначаным месцы з усімі ушанаваннямі. У баях за вызваленне Брагінскага района загінулі тысячы салдат. Паводле розных крыніц больш за 3500 чырвонаармейцаў супакоіліся ў бразкіх магілах. Устаноўлены імёны сотняў воінаў, але многія яшчэ застаюцца невядомымі. У дадатак да ваенных страт за час акупацыі ў раёне нацыстамі знішчана звыш 100 населеных пунктаў. Загінулі 8000 мірных жыхароў. Пракуратура ў рамках расследавання справы аб геноцидзе беларускага народа правяла апытанне сведкаў і пацярпелых. Рассказывали по обстоятельствам, как они выезжали в концлагеря на территории других государств, как они работали там и в каких условиях находились. Конечно, выслушав их показания, и которые частично были освещены в средствах массовой информации, следует продолжить работу по освещению данных протоколов допросов, потому что наши мирные жители должны знать и помнить ситуацию, которая происходила в годы Великой Отечественной войны, чтобы это не повторилось ни в коем случае в нынешнее время. Пошуковыя атрады, валанцёры і школьнікі вядуць раскопкі ў месцах баёў, вывучаюць архівы, знаходзяць астанкі і ўстанаўліваюць імёны герояў, вяртаючы памяць пра іх. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».